як жа ж вы маглі так про нас дрэнна сказаць, мы же в одной лодцы. Чалавек беларус знаходзіцца ў Беларусі, робіць верыфікацыю сябе праз рускага блогера-мільённіка. Калі Беларусь хоча незалежнасці, прыйдзецца ваяваць з Россией. Калі ты хочаш быць таким инфлюенсером, табе у губазіку переламаюць рэбры. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X, праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер і я, Зміцер Лукашук, вот я, да, бачыце, аж загаварваюся ад хвалявання таму, што прыйшоў вельмі паважны чалавек. Мало таго, што мы з ім ужо спрабавалі, прабачце за это слово, намацаць нацыянальную ідэю, але вырашылі паспрабаваць яшчэ раз, можа гэты раз яшчэ больш грунтоўна у нас атрымаецца. Такім чынам, Мікіта Мелказёраў. Прывітанне, Мікіта. Вітаю, Мікіта, я Мелказёраў, так трэба казаць цяпер. Да, Мікіта, я Мелказёраў. А ты Зміцер, ты Лукашук. Добра, буду калі мы будзем з тобой трэці раз записываць, шукаць ідэю і намацаваць, тады я так намацавайся. Так буду спрабаваць. Я звычайна там розныя кажу, там вот ён там з'яўляецца такім-то кандыдатам навук, дактарантам працуе там, і гэта у дадзеным выпадку я вельмі проста сказаў Мікіта Мелказёраў, таму што я перакананы, што усе выдатна ведаюць, дзе прыкладае свае намаганні Мікіта. Гэта, безумоўна, найперш «Жыццё Маліна», яго YouTube-канал, потым гэта яго YouTube-праект «Загляне сонца», і потым яшчэ нядаўна дадаўся новы сумесны праект з Івуліным, Сашай Івуліным. Як называецца? Нешта будзе падкаст. Нешта будзе. І нешта яно сапраўды кожны раз бывае. Ну што ж, як я ўжо сказаў, з Мікітам мы вырашылі сустрэцца другі раз і паспрабаваць па-новаму, з ужо атрыманым досведам, нейка паглядзець на ўсе тыя пытанні, якія мы з імі абмяркоўвалі. Я ўзяў у рукі вось гэтую кнігу. Гэта трэцяя нашая кніга «Беларуская нацыянальная ідэя ў выгнанні і на вайне». І тут ёсць нацыянальная ідэя ад Мікіты Мелказёрава. Вось бачыце, ён тут весь такі малады, такі вот ружовы. Ну, правда, не бачна, бо здымак чорна-белы. Мне падаецца, зараз у лепшай форме, але... У шапцы. Так, да. Бачыце, это на ўсялякі выпадак, каб маці, калі паглядзела, ён сказаў, бач, я ўсё ж такі і нармальна выглядаю, сыты і ў шапцы. Абсолютно. Але, і апроч добрага фотаздымка, тут ёсць і досыць цікавыя рэчы. Я спецыяльна перачытаў гэтыя канцэнтраваныя, сабраныя думкі Мікіты, і хацеў бы кое-што працытаваць, каб, можа быць, пераасэнсаваць, паспрабаваць. Ну, а можа, ён застаўся на тых же самых бачаннях і поглядах. Першае, гэта калі мы з табой размаўлялі пра твой прыход у умоўна кажучы, не знаю. У Варушняк. Да, у Варушняк. А то хотел протестный рух сказать, но это не по-вашему, не по-неофитски. Слухай, як заўгодна можна называць, как бы сутнасці гэта не мяняе. Я все ж таки, я бы хотел пазначыць, что напэўна і ты, як профессионал журналістскай справы, не хочаш быць датычным менавіта да палітычнага там руха. Гэта не азначае, что гэта нешта ганебнае, что мы кепска да гэтага ставімся, але все ж таки хотелось бы нейкую межу мець, потому что час ад часу, калі ведаеш, мне тэлефануюць нейкія там памочнікі, асістэнтаў таго ці іншага палітыка і пачынаюць мне казаць, што вось трэба зрабіць інтэрв'ю з гэтай ці з гэтай дамай ці вось з гэтым панам, таму што мы робім з вами адную справу. Ну, глобальна мы за ўсё добрае супраць усяго кепскага, але вось вы робіце сваю палітыку, мы робім там сваю журналістыку. Таму как бы глобальна Варушняк ён адзін за ўсё добрае, супраць не ведаю там рэжыму Лукашэнкі, але там дыферэнцыяцыя нейкая існуе. Это вось зараз Мікіта троху інакш пісаў сітуацыю, з якой сутыкаюцца журналісты, калі, скажем, нейкая крытыка ад журналістаў, ад СМІ ідзе ў бок таго ці іншага палітыка, ці той ці іншай дэмакратычнай сілы, руху, і тэлефануюць і кажуць, як жа ж вы маглі так пра нас дрэнна сказаць, мы же в одной лодцы. Абсолютно, і не трэба яе расшатваць ні ў якім выпадку. Да, ну так вот, сапраўды, журналісты не для таго, каб вот казаць пра ўсіх, гладзіць усіх па почце. Цытую.
Мне не соромно казаць, что я неафіт. Мне падаецца, что з'яўленне таких людзей неафітаў як я, якія прыйшлі і ў палітычны працэс, і ў грамадзянскі працэс, і ў працэс асэнсавання сябе і свайго месца, гэта вельмі важна. Гэта маладая кроў, але праблема ў тым, наколькі гэтыя людзі захаваюцца ў гэтым працэсе. Я не пра неафіцтва зараз. Мне падаецца, вось менавіта вось апошняя фраза, наколькі гэтыя людзі захаваюцца ў гэтым працэсе, сёння даволі актуальная. Не, вот як табе бачыцца, захаванне ідзе? Я думаю, што не, што адбываецца хутчэй вымыванне, у тым ліку кадраў. Шмат людзей, якія на момант нашай першай з табой сустрэчы былі ў актыўным руху, дапамагалі, шмат калі дапамагалі на валанцёрскіх пачатках. Ну, зараз хочуць неяк жыць, аплачваць камуналку. Як бы гэта, не ведаю, для кагосьці нізка не было, нізмена маецца на ўвазе, што такі бытавыя рэчы, а вось ёсць там духоўная, ёсць нейкая барацьба, але ёсць жыццё, якое трэба жыць, і таксама побытавае жыццё. Таму, безумоўна, ўсё размываецца. Таму што, наколькі я разумею, я на дадзены момант разумею гэты вручняк, гэта ціск, гэта не заўсёды пазітыўныя эмоцыі, і гэта адсутнасць відавочнага выніку. Таму, безумоўна, как бы это такое сабе рэклама вось гэтага выручніка, але ну, барацьба яна вось менавіта такая. І больш за тое, самае цяжкае ў гэтай барацьбе, і ці агулам у гэтым працэсе можна яго па-рознаму называць, там і барацьбой, і чаканнем, і там пошукам нейкім, намацваннем зноў ж такі. Але самая кепская час ад часу гэта сітуацыя, у якой не адбываецца нічога. Приблизно. То бок, да, бывае там актыўна кепска, мы, адпаведна, лазім нейкі вручняк для того, каб гэта вырашаць. Актыўна добра, мы гэта хочам замацаваць. У нас, мне падаецца, там апошні 1,5 гады, ну, такі шряк вельмі актыўны. Адбываецца мала чаго, суб'ектна мы мала што азначаем, і таму матывацыю шукаць для людзей захоўваць сябе ў гэтай тэме, у гэтай плыні, гэта даволі цяжка. Таму людзі стамляюцца, людзі срываюцца, людзі шукаюць сябе ў іншым жыцці, таму што ну таксікацыя вялікая. А табе не падаецца, што мы можа быць, ну не мы, грамадства перайшло на такі рэжым, як это так больш лепш сфармуляваць, такога войска, якое распусцілі па дамах, але часткова. То есть са зброяй, і ты жывеш сваім жыццём, але чакаеш сігнала. Слухай, мне бы хацелось вельмі, каб так і было. Сёння у меня з раніцы вельмі цяжка быць раніцы на эфірах, ці можа быць гэта праблема адукацыі. З раніцы был эфір на обычном утре, і таксама я разумею, што я падчас гэтага ўсяго нарэфлексаваў, што ў меня нейкі даволі цяжкі зараз узаемаадносіны з беларускім грамадствам. Не тое, каб я так асобны нейкі там суб'ект, што нейкі там не ведаю гулец палітычны, што вось есть я, вось есть беларускае грамадства. Мой унутраны дыалог з беларускім грамадствам ён зараз даволі кепскі, таму што ты разумееш, што твоя псіхіка, ну простое, што ты жывёла сацыяльная, яна пабудавана так, што ты шукаеш нейкай рэакцыі на сябе. То бок ты хочаш ударыцца аб іншую псіхіку, ты хочаш знайсці нейкае там пацверджанне, так? А зараз глобальна, ну то бок за лікам таго, што, напрыклад, ну рэакцыя на мяне гэта, напрыклад, прагляды, а праглядаў зараз па ўсім беларускам ютубе іх становіцца менш, таму што ну небяспечна просто нас глядзець. Зразумела, што ты пачынаеш думаць, што ты нібыта твой запыт ён нейкі ну неправільны, і ты пачынаеш рэфлексаваць пра сябе, неяк ламацца, неяк сумневы гэтыя, яны вось вельмі такія непрыемныя, яны атручваюць. Таму ну, вось твоя фармулёўка вельмі класная наконт таго, што это войска, якое просто разумее, што ў дадзеным моменце как бы вакна магчымасцяў няма. Мне бы вельмі хацелася думаць, што гэтае войска, яно зараз як мінімум разумее, што адбываецца ва ўкраіне. Таму што калі вось была моя недаўняя паездка ва ўкраіну, мяне просто шчыра не ведаю, может быть, это по моцы была нейкая хваля такого асэнсавання, што так, у Беларусі шмат людзей жывуць і не думаюць агулам ні пра якую вайну. А тут адбываецца трагедыя, і гэта вельмі недалёка ад Беларусі. І больш за тое, яна адбываецца таксама і праз беларускую уладу гэтая трагедыя. Ужо не кажу пра там самы свежы на дадзены момант, калі мы з табой запісваемся, гэта гісторыя пра Львоў і пра гэтага мужчыну, які выйшаў за вадзічкай, а вярнуўся ўжо няма куды вяртацца, таму што сям'і няма. Вельмі прыгожай сям'і, дарэчы, вельмі шкада, это вялікая трагедыя. Таму мне бы хацелось так думаць. Мне бы хацелось думаць, што людзі пасля 20-го года, ну, как бы, яны не забылі, не прасцілі, але яны как бы разумеюць, што, ну, што рабіць?
нейкія самападпалы на плошчы Леніна ці падпаліваць каго-нибудь раус фрунзенскі. Ну не, ну зараз гэта как бы не мэтазгодна, это ні да чого не прывядзе. І калі сапраўды все так, што людзі чакаюць, што яны как мінімум думаюць пра Украіну, моляцца за гэтую Украіну, думаюць пра Беларусь, што самае важнае, я не ведаю, што-нибудь падчытваюць, што-нибудь там вывучаюць, ну чымсьці цікавяцца, то гэта добры варыянт насамрэч. Таму што я табе распавяду одну гісторыю. У меня весь час, я так разумею, что у меня вот некое коло расчарования у меня отбывается, как бы выходишь на верхнюю кропку, ну, супер кепская, на нижнюю больше-менш нормалёва. Мой знаёмец з'ездзіў у Беларусь. І ён распавядае пра свой, ну, безумоўна, было вельмі шмат рэфлексій наконт таго, што знешняя карцінка захоўваецца, а мне супер цікава, што такое Беларусь, таму што мне хочацца заставацца в адэкваце наконт успрымання яе, і мне не хочацца быць шоу для эмігрантаў, таму што у нас тут абсолютно другія перайманні і другой вайб абсолютно. Так вось, ён мне апісаў там Беларусь, што ну, карцінка пра тое, што мы цэнтр Европы, яна нібыта там захоўваецца. Хапае прыгожых людзей і гэтак далей, гэтак далей. Ну, і тэма палітыкі как бы не падымаецца. І адсюда как бы першая выснова. Ёсць меркаванне, не ведаю, наколькі яно там, наколькі, напрыклад, ты яго падзяляеш, што пасля 20-го адбыўся адкат горш за той же 2019, про які можна казаць, мараць там беларускія чыноўнікі. То бок я не быў тады в варушніке, я тады спакойна себе на рускай мове размаўляў, і мне там было нармалёва, што ну паслухаем расійскую музыку, напрыклад. І я не магу параўноўваць, але сэнс у тым, што адкат вельмі вялікі. Другі момант, гэта яго размова з нейкім там са сваім кентом. Кент, які прыходзіць і кажа: ну, давай пра палітыку все-таки паразмаўляем. Паглядзеў я Варламова пра беларускія пратэсты. Ну і вось зрабіў нейкі высновы. То бок, чалавек, беларус, знаходзіцца ў Беларусі, робіць верыфікацыю сябе праз рускага блогера-мільённіка. Безумоўна, у першы момант, калі я чую пра такое, мне хочацца задрамаквініць гэты працэс і зрабіць нейкі, ведаш, там моцны загаловак по тыпу, што гэта вось калі беларус верыфікуе сябе праз расіяніна, ну гэта зразумела, там комплексы посткаланіяльны ці нават каланіяльны, нельга казаць, што пост, ці гэта дыягназ. Я прыблізна ноч хадзіў з гэтай думкай пра тое, што все прасралі, вось гэта тое, што ў нас ёсць. Пасля я падумал, што калі гэта нават і дыягназ, лекары ўсё ж таки працуюць і не ведаю з ракам у тэрмінальнай стадыі ўсё ж таки, да, то бок чалавека ж вуціль не спісваюць адразу пасля гэтага. І гэта проста тыя умовы, у якіх мы зараз жывем усе. То бок калі тая частка людзей, якая выехала ці якая не выехала, але думае пра нейкую там нацыянальную ідэю, назовем гэта так, агульна, думае пра беларускую Беларусь сапраўды, ну абняць сабе калены і згніць ад слёз, якія мы пральем праз тое, што адбываецца зараз, ну, гэта без сэнсу. Гэта аўдыторыя, гэта беларусы, з імі таксама трэба працаваць і трэба працягваць сваю беларускую справу. Няхай адказа і нейкага відавочнага выніку тут і цяпер нібыта не бачна. Вот ведаеш, я акурат таки і хацеў гэтую тэму працягнуць, ты добрую такую закінуў затравочку, так бы мовіць. А я кажу таксама, вот глядзіце, здавалася б, у 20-м годзе такая цікавасць прачнулася у беларусаў да ўсяго свайго. І сваіх гісторыкаў слухалі з задавальненнем, і сваіх музыкаў слухалі, і філосафаў, і літаратараў, усіх сваю. О, сваё. А зараз мы бачым, а я Варламова паглядзеў, не Мелказёрова, не, я не ведаю, Акудовіча, не Лукашука, в конце концов, уже там уже на апошнее, там, калі нічога іншага свежага нема. А Варламова, не беларускія гурты там нейкія, там, якія засталіся пайшоў, а пашлі 100 000 на ту самую Бузову, прости господи, слухаць у Лідзе. И ты думаешь, так а для кого? То есть вот все, атрымліваецца ўсе тыя словы про тое, что змены адбыліся, фарш не прокруціць назад, все ж таки не так все однозначно и прокручивается назад.
Слухай, ну ад фразы Бузова 100 тысяч беларусаў на Бузавай мне сапраўды становіцца супер кепска, і гэта, ну, гэта я лічу, што гэта просто безгустоўшчына, але как бы, ну, кожнаму сваё. Мне падаецца, што тут, конечно, сэнс у тым, што глобальная праслойка нейкая была. Я, дарэчы, памятаю, што ты вельмі часта выкарыстоўваў у сваіх эфірах 20-22 года вось гэтую фразу про тое, што людзі выкарыстоўвалі той же самы БЧБ ці нешта з пагоняй просто як атрыбут протест. Да, ну да, какой-то это атрибут нейкага варушняка. Это вот мерч нашага пратэста. Не то, што там есть глыбінныя нейкія там сэнсы гэтага ўсяго. Наконт таго, што мне просто хацелася верыць, што рэфлексуючая частка грамадства яна заўсёды ў меншасці. І што просто ў 20-м годзе яе колькасць яна пашырылася. І зараз не ўсе людзі могуць сябе неяк праяўляць і неяк рэалізоўваць вось менавіта на гэтай нацыянальнай беларускай глебе. І адпаведна праз гэта мне бы хацелася працягваць верыць у грамадства. Ну і таксама мне менш за ўсё як чалавеку, які мае, не ведаю наколькі гэта зараз шчасце у нашай сітуацыі, мае магчымасць публічна выражаць свае думкі, мне бы вельмі не хацелася супрацьстаяць вось усяму беларускаму грамадству, таму што я ўжо казаў і таксама вось на гэтым фоталі, калі я сидзеў папярэдні раз, я казаў про тое, што калі ты беларусу будзеш ну, неяк яго штурхаць, неяк яго крытыкаваць за тое, што ён беларускай не цікавіцца, нічога ты у адказ не атрымаеш. Таму как бы все максімальна стыльна і максімальна спрабаваць нейкім чынам заахвочваць. Просто застаецца спадзявацца, што калі акно нейкай магчымасцяў узнікне, калі людзі зразумеюць, што беларуская гэта важна, што беларуская гэта, ну, агулам, што это база нейкая, да, што это першы нейкі шэраг твае абароны, ну, магчыма, тады проста людзей стане больш, таму што ўсё роўна ў кожным грамадстве ёсць пэўныя інфлюэнсеры, пэўная рэфлексуючая частка, і ёсць заўсёды менш, чым 100 тысяч, які ходзяць на Бузову. Можа быць, людзі пасля зразумеюць, ну, вось яны сходзілі 100 тысяч на Бузову, можа, пасля яны сходзяць на нейкага беларускага выканаўца, калі гэта будзе модна, зноў ж такі. Я яшчэ цытату одну возьму. Які сёння прыемны дзень, мяне так шмат цытуюць. О, я тут, дарэчы, прайшоўся па ўсім тэксце папазначаў, так што не ведаю нават, ці хопіць нас часу усе закрануць аспекты, таму што мы просто неяк так адскокуем ад аднаго і шырака разглядаем, але тут важна, вот таксама я задаваў пытанне про тое, што про фармаванне нацыі там і про тое, што там у 20-м годзе, а ты перайшоў на мову і про тое, як ты прыйшоў да беларускай мовы, да разумення гэта ўсё. І ты сярод іншага адзначыў таксама даволі непрыемная такая тэза, якая раней была, вот наколькі зараз яна ёсць. Я сутыкнуўся з людзьмі, якія ўсё жыццё размаўлялі на беларускай мове, якія зрабілі з яе вялікую каштоўнасць, зрабілі з яе нешта падобнае на секту, у якую не кожны можа ўвайсці. Кшталту ты, неафіт, эксплуатуеш нашу мову, як гэта ты можаш уваходзіць у гэта, хто ты такі агулам. А гэта вельмі важны працэс, простое, што кожны беларус по-свойму траўмаваны. Вельмі важна перажыць гэтыя нейкія ўзаемныя прэтэнзіі і спрэчкі. Ну, зараз ужо нельга казаць, што ты уже не ўвайшоў у гэтую секту беларускамоўных по ўраўнанні з 22-м годам, калі мы з табой записывалі першую нашу праграму. Ты зараз шчабечаш як салавей па-беларуску. Я таксама рыхтаваўся, пераглядзеў, я шчыра, я не часта гэта раблю, я не пераглядаю там нейкія інтэрв'ю са сваім удзелам, то бок у меня з нарцысізме меня можна абвінавачваць, но вось так ён не рэалізоўваецца. Не так кепска было, як мне падавалася, але я не могу сказаць, што я там датычны да нейкага філалагічнага клуба, ні ў якім выпадку, але я захоўваю тыя ж самыя думкі. І сёння вось, напрыклад, я вельмі ўдзячны новай вядоўцы «Обычного утра» Маріне Ментусавай, якая са мной размаўляла па-беларуску. І, дарэчы, у Косці Каверна раней таксама былі такія ж інтэнцыі. Вось, ну, чамусьці вось ён перастаў і працягвае зараз беларускамоўнымі спікерамі размаўляць па-руску. Яго абсалютна справа. Так вось, Марына сёння са мной разумела, і я разумею пры тым, што ў мяне за спажыванне, напрыклад, літаратуры
пасля Украіны я прачытаў 2 кніжкі па-украінску, плюс я читаю па-польску і я читаю па-беларуску. Па-руску сабе перастаў дазваляць чытаць. Можа быць прынцып, можа быць просто нейкі загон. Каму як заўгодна рабіць свае высновы. І я разумею, што у меня, напрыклад, час ад часу вылетае беларуская мова, канчаткі нейкія рускія, русізмы і гэтак далей. Таму вось дапамагае беларуская літаратура. І я размаўляю сёння з Марынай, я разумею, што вось яна табе блытае. Я да гэтага часу неблаго. Я разумею, што яна табе блытае. Я да гэтага часу іх таксама блытаю. І я такой, зрабіце за ўвагу у прамым эфіры ці не. Я выбраў не. Гэта не столькі пра тое, які я добры і не ведаю, эмпатычны чалавек, але гэта вельмі такі маленечкі прыклад. Калі чалавек бярэ на сябе смеласць размаўляць па-беларуску ў прамым эфіры, я разумею, што гэта вядоўца. Я разумею, што ў нармальнай сітуацыі і ў нармальным грамадстве вядоўца, то бок мы з табой, Марына, мы павінны задаваць літаратурную норму мовы. Гэтага зараз не адбываецца, таму што стан ваенны, натуральна, так? Але калі чалавек бярэ на сябе гэтую смеласць, то гэта трэба паважаць. І не адбіваць у яе ахоту працягваць гэта рабіць. Яна з гэтым табе спакойна разбярэцца, скажу шчыра. Наконт узаемаадносін з папярэднім пакаленнем, па-першае, людзі вельмі розныя. Па-другое, ведаеш, я нават калі працаваў я ж па-першай прафесіі футбаліст, як адзін таварыш. Дык вось, калі я працаваў у футболе, і гэта было вельмі ранні пачатак прафесіі, таму што нават людзі з ітэрацыі выпускнікоў журфака за 5 гадоў да мяне, яны вельмі доўга, не то, што каву насілі, але пісалі там па 2 строчкі. А ў нас простое, што ўжо быў нейкі крызіс не дэмаграфічны, а вось кадравы крызіс быў, нам давалі адразу пісаць, і мы адразу былі гэтай журналісцкай тусоўцы. І я разумеў, не ведаю, можа быць, это нейкая спартовая адукацыя, што, мне было не западло в прэс-цэнтры Барысава-Арэны схадзіць і са старэйшымі сваімі таварышамі там павітацца. Я іду да іх, а не, яны там заслужаныя людзі. І няхай у іх таксама былі нейкія моманты, салага і гэтак далей. Так ці інакш людзі да цябе ставіліся больш прыязна. Праз гэта хачу пайсці і павітацца з гаспадаром Шупай у чарговы раз, таму што наша з ім завочная сувязь наконт кнігаў, яна падмацавалася не так давно вельмі моцна. Я распавядаў пра тое, што я з вялікім задавальненнем прачытаў кніжку «Залманяне», якую ён рэдагаваў, напэўна, так. Суперкніжка «Тула», якую ён таксама перакладаў і рэдагаваў. І вось зараз са мной здарыўся Сергей Дубавец і «Занзібар». І для мяне гэта кніжка вельмі важная, таму што яна пра сувязь. Я пасля гэтай кніжкі, першыя мае эмоцыі, я зразумеў, што я не такі самотны ў сваіх пошуках, што гэтыя людзі да мяне, яны таксама ў гэтых расчараваннях былі. І для мяне, скажу табе шчыра, што вось калі ў рэчышчы гэтай беларушчыны я кудысьці плыву, і я не разумею, як я плыву. Ці проста наш карабль пакуль збіўся з курсу, ці ёсць ён гэты карабль, ці просто кавалак лайна, які не тоне просто ў гэтай вадзе. Дык вось, і мне заўсёды вельмі дапамагаюць размовы з не неафітамі, а як іх назваць, з ветэранамі гэтага варушняка. Дыназаўрамі. З дыназаўрамі, да, з людзьмі, которые мне кажуць, што мікітос. Окей, адкат у 2019 ёсць, але калі быць шчырым, то у беларускага руха ніколі не было ўсё так структуравана, ніколі не было такой інфраструктуры. І гэта не Савецкі Саюз, калі, умоўна кажучы, людзі там на радыё «Свабода» давалі свой эфір у СССР і не ведалі, чуюць іх аголам ці не чуюць. Я разумею, што нейкі адказ на мяне ёсць. Дык вось, мне вельмі дапамагла гэтая кніжка, таму што я разумеў, што гэтыя людзі ў Савецкім Саюзе, дзе, як любіць казаць спадар Халезін, калі ён мяне кансультаваў наконт Шупы, яны сябруюць, наколькі я разумею, ён кажа, ты разумееш, наколькі гэта было смела займацца беларушчынай напрыканцы Савецкага Саюза, то бок маецца на ўвазе не 85-й год, а яшчэ 80-й, калі гэта магла быць нейкая там змена родзіне, умоўна кажучы. І я разумею, што пошук, які яны ажыццявілі, гэта вельмі здорава. І я не хачу сябе супрацьстаўляць гэтым людзям. Я, безумоўна, хачу аналізаваць іх шлях для того, каб не ведаю, может быть, не рабіць нейкіх супервідавочных памылак. Хаця я разумею, што досвед фарміруецца, безумоўна, са сваіх памылак, і я ўжо іх, на жаль, там процьму ўжо нарабіў.
але ну чытво насамрэч просто супер, і высновы, на жаль, таксама вось нейкія такія рэчы, да якіх ты прыходзіш, наконт таго, што гэтыя вось беларускамоўныя людзі у рускамоўнай Беларусі, якая і тады была такой, і зараз, ну яны как-то не ўпісваюцца, і как бы праблемы, ну насамрэч яны аднолькавыя. Але гаспадар Дубавец напісаў вельмі цікавую рэч. Ён кажа, што я прадстаўнік апошняга генерацыі ці апошняга пакалення, якое магло фізічна прачытаць все, што зроблена на беларускай мове. Ну, мы, дзякуй Богу, зараз жывем так, што мне Янушкевіча яшчэ чытаць і чытаць. Насамрэч, все, што ён там друкуе, і з вялікім задавальненнем я гэта зраблю. Таму, першае, я раю всем пачытаць гаспадара Дубавца. Это вельмі лёгкая кніжка на 3 вечара. Другое, ну, я раю как бы захоўваць не то, што аптымізм, но не дазваляць сябе падаць у гэтую дэпрэсію, таму што гэта вельмі неканструктыўна і как бы ну наперад гэта нас не вядзе. Безумоўна, і з вялікай павагай і да Сергея Шупы і да Дубаўца, таму раю, дарэчы, усім паглядзець і таго ж самага Шупу на жыццё Маліне, і на Ідэю X можна пераглядзець і Дубаўца і Шупу, выдатныя размовы, але я табе шчыра хочу сказаць, это супер, дзядзькі, просто супер. І больш за тое, мне наконт Шупы, мне вельмі падабаецца гэта гісторыя, ты сказал, то бок мы все там можна спрабаваць гуляць у гэты сінанімічны шэраг, да, што гэта секта там. Мне бы хацелася, каб гэта был какой-то сацыяльны клуб. Прыходзьце до нас. Да, вось мы такі... Вот про гэта я і хацеў, в прынцыпе, гэтую цытату твою звесці. Прыходзьце до нас. Прыходзяць, вось 24 год мы маем зараз, ужо завяршаецца. Людзі працягваюць прыходзіць да нашай секты, не секты, ці наадварот выходзяць. Навошта нам, вот у цябе з'явілася разуменне там ці тлумачэнне, навошта нам тут у эміграцыі беларуская мова? Ну, не нам с тобой, можа быть, конкретно, бо мы ёй карыстаемся, мы ёй працуем. Так. А вот беларусам. Слухай, ну, мне б хацелася, каб беларуская мова, па-першае, была все ж таки на тэрыторыі Беларусі адбывалася. Ну, нема нічога прасцейшага дзеля таго, каб адрознівацца ад расіяніна, чым беларуская мова. І адрознівацца ад каго-кольвек. Ну, іншая справа, ці гэта патрэбна людзям. Але, калі мы кажам, напрыклад, з табой про... Ну, я глобально, умоўно кажучы, у мяне паствы какой-то, да, людзі, якія прыходзяць ко мне і кажуць: Мікіта, дай нам гэтай беларускай мовы, калі ласачка. У меня такога няма. Ну, тым больш, я не самы яскравы носьбіт гэтай беларускай мовы, і гэтак далей. Але я разумею, што беларускамоўнага тиктока насамрэч даволі шмат. І гэта тая тэрыторыя, на якую пакуль што не можа залезці беларуская дзяржава. Ну, прызнаць экстрэмісцкім, окей, але алгарытмы і механізмы захоўвання такія, што гэта больш-менш яшчэ свабодная пляцоўка. Там, ну, безумоўна, беларускамоўныя тиктокі з'яўляюцца. Я не буду гуляцца ў супераптымізм. Ну, то бок я паглядзеў, што папярэдні раз агулам столькі вітальнасці во мне было, столькі надзей во мне было, такі малайчына был, ну, пад'ём быў, сапраўды. Але зараз я таксама не магу сябе дазволіць, зноў ж такі, як чалавек, няхай я там енчу наконт таго, што аўдыторыя скарачаецца, гэтак далей, але яна ёсць, і я маю пэўную адказнасць перад ёй. І мне не хацелось бы ўплываць негатыўна на агульны настрой. То бок я пазначаю праблемы, безумоўна, іх вельмі шмат, але трэба іх вырашаць. І ведаеш, у меня вось есть паблік Speak Like Belarusian. Не ведаешь такой? В Инстаграме есть. Вельми здорово. И как бы там в Беларуси, ну, и там была приведена цитата, якая зараз для меня, ведаешь, такая философская сентенция, что пережили лето гарячее, переживем говно собачье. Тому вось я не ведаю, чему вось меня сегодня яна просто она мне заселяет святло нейкае у мою душу. Тому вось неяк так. Ну, тым больш, што лета было сапраўды гарачае. І восень будзе гарачая таксама, і шмат чаго яшчэ. Таму, как бы, не, гэта гісторыя пра тое, што калі мы кажам пра да, мы шыканулі в 20-м годзе. Да, было здорово. Разумееш, просто ў чым гісторыя? В 20-м годзе было так проста быць беларусам. І так было просто любіць гэта все беларускае. Гэта як я ж калісьці пісаў пра грамадзянскую авіяцыю, я казаў беларускім сцюардэсам, ну, адной толькі авіакампаніі, у нас толькі адна ёсць, што я кажу: дзяўчаты, вас так лёгка любіць летом. Ну, простое, што прыгожая, гэта адэкватная была форма, летні іх гардэроб, а зімой іх апраналі ў нейкія там пуханы, якія больш падобна былі на гэтай мяхі для смецця. Таму і тут было тое самае. Вельмі проста было любіць Беларусь, і вельмі проста было хацець стаць беларусам у 20-м годзе, таму што пёрла. Ну, і вось гэта гісторыя пра тое, што, ну, нейкую інерцыю ці, безумоўна, чаканне
вакна магчымасцяў, у чаканні гэтага вакна магчымасцяў трэба ажыццяўляць нейкую працу, разумееш, для того каб ўжо было лепей, чым папярэдні раз, для того каб мы былі падрыхтаваны, каб людзям было што даць. Просто мяне цешыць вельмі думка, што калі нехта знянацку, сидзячы не ведаю там у Мінску і разумеючы сваю рызыку такой, а давайте я пацікаўлюся, што такое, пра што яны там все кажуць, да, што там пра эту Беларусь, беларуская мова, яму будзе што глядзець. То бок агромісты ваш архів, агромісты ўжо наш архів, там хапае людзей, якія працуюць на гэтай глебе. Гэта сапраўды інфармацыйныя матэрыялы. Вось, это можа быць для кагосьці пэўная глеба. Дарэчы, пра архіў. Вот мы калі ў 22-м годзе з табой гаварылі, там закранулі тэму старэйшага пакалення, гісторыі, і ты казаў, што ты ў прынцыпе не ведаеш гісторыі, мала яе ведаеш, і заўсёды, калі там з кімсьці са старэйшага пакалення размаўляеш, то вельмі рыхтуешся, цікавішся. Зараз ты завёў вось канал узгаданы «Загляне сонца». Гэта вот как бы патрэба ведаў больш, каб дадалося, ці цікавасці, вот што, як вот гэта паглыбленне ў гісторыю цябе змяніла? Я хочу сказаць, працягваю хваліць Шупу. Яны, характарызуючы інтэрв'ю вось з такімі людзьмі, некаторыя мае знаёмыя выкарыстоўвалі слова беларускі космас. Так вось, для кагосьці сацыяльны клуб, а для кагосьці вось гэты беларускі космас. Ён нікому не належыць, ні філолагам, ні лінгвістам, ні палітыкам, ні спартоўцам, ні Лукашэнкі, нікому. Ён абсалютна для ўсіх. Таму как бы я агітую за тое, каб усе далучаліся і усе рабілі яго лепей. Што датычна да загляне сонца, гэта адукацыя, не ў прамым эфіры, не ў жывым эфіры, але гэта нейкая там мая адукацыя, безумоўна, не ўсё адкладаецца, але некаторыя рэчы для мяне, яны, скажу табе шчыра, просто супер. На мяне наслаілася, я разумею, што гэта не супер беларускі кантэкст, а контент беларускі. Кантэкст, мы рабілі выпуск пра Джахара Дудаева. І как бы наш гістарычны рэдактар прапанаваў яго пачаць з такой красамоўнай даволі гісторыі пра Беларусь менавіта, таму што на нейкім адным са сваіх апошніх мясцовых мітынгаў яшчэ ў Беларусі спадар Зенон Пазняк прапанаваў хвіліну маўчання ў гонар там Джахара Дудаева. Але высветлілася, што это было, перад часам, што гэта было, народ не разумеў гэта, народ глядзеў беларускі телек. Мне падаецца, што зараз у прынцыпе не магу сказаць, што сітуацыя абсолютна тая ж. Мне падаецца, уплыў беларускага телека ён менш, расійскага телека ён менш, беларускага тым больш, але трэба не то што шанаваць, але трэба ўлічваць, што гэта прафесійна, гэта расійская прапаганда вельмі моцная. Гэта супер прафесійна, гэта супер эфектыўна, на жаль, і гэта безумоўна існуе. Але калі у людзей уже зараз ёсць YouTube, то я бы просто параіў у дачыненні да Расіі паглядзець інтэрв'ю спадара Джахара Дудаева. У яе самае вялікае, вось оно ёсць, просто забіваць Джахар Дудаев в YouTube, і вось ён акуратна распавядае пра духоўнасць, пра мараль і пра нравственнасць менавіта Расіі. І мне падаецца, вось у гэтым дачыненні дакладна нічога не змянілася з сярэдзіны 90-х. І вось у гэтым клінчы з Расіі, мне падаецца, у гэтым развароце ад Расіі можа быць пэўны наш поспех. Разварот ад Расіі, добра. Мы з табой закраналі тэму, адна з наших таких маіх любімых тэмаў, калі я пытаюся у чалавека, вот як на яго меркаванне сфармавалася беларускае грамадства ў нацыю ці не. Ты тады адказаў: мы знаходзімся ў працэсе. Хацелася б, конечно, мець магчымасць ім насалоджвацца, але гэта вельмі цяжка, калі такая колькасць палізняволеных у краіне і рэпрэсіі працягваюцца. Але ў любым выпадку я разглядаю гэта як сапраўды працэс, і таму мы павінны быць увесь час актыўнымі і мабілізаванымі. Там потым мы там нешта пераскочылі на іншую тэму, але ты вярнуўся па выніку. 20-й год, вяртаючыся да пытання, гэта не пачатак будавання нацыі, але гэта вельмі моцны трыгер, дзякуючы якому мы назапашванні гісторыі нашай людзьмі, якія ў 20-м годзе змагаліся за гэтую беларушчыну, можам пачаць рэалізоўваць. Перагледзеў стаўленне, вот асабліва з улікам таго, што начытаўся, наглядзеўся па гісторыі, нацыянальнае пытанне, і наколькі можна ўсё ж такі працягваюцца гэтыя працэсы ў нас. Слухай, я цалкам згодны з сабой з там прыкладу 2022 года, тому што я ж не магу адмяняць талаку, я не магу адмяняць майстроўню,
Я не могу адмяняць артыкул Зенона Станіславовича в 88 годзе в знамі юнасці, калі не памыляюсь, это было, нет, літаратура мастацтва, это было про курапаты. Я не могу адмяняць дэпутатаў 12-13 склікання, якія рабілі вельмі шмат для там нацыянальных сімвалаў. Я не могу адмяняць, я не ведаю, ахвяры, сапраўды ахвяры спадара Захаранка, спадара Карпенкі, спадара Ганчара і гэтак далей. Хто я такі, каб гэта все адмяняць? Вось мы в 20-м годзе прыйшлі, зараз будзем вас вучыць рабіць рэвалюцыю. Не, ні ў якім выпадку, все гэта наша гісторыя. І з гэтай гісторыі, ну, трэба яе карыстацца, трэба яе ведаць, потому что, ну, яна таксама ёсць. Іншая праблема, што упакаванне гэтай гісторыі пра тое, што вось прыйшлі рускія нас ад літоўцаў яны нас вызвалілі, і ад палякаў яны нас вызвалілі. Какія яны агулам малайцы все. Такія малайцы. Мы вельмі удзячны. Ну, гэта вот важна все разумець. Таму працэс ідзе, і как бы ты ведаеш наконт, што, ну, не атрымліваецца, ну, у меня агулам з атрыманнем задавальнення вельмі цяжка, тому што чувак больш мінорны, але трэба прымушаць сябе да гэтага задавальнення для таго, каб працягваць гэты шлях. Таму што калі ты весь час будзеш нудзіцца, весь час ты будзеш пераймацца, ну, трэба рабіць паузу, безумоўна, не гледзячы на тое, што ў краіне адбываюцца вельмі цяжкія працэсы. Але, ну, глобальна, это вельмі глобальна гісторыя, то бок гэта таксама частка нашага шляху. Адзінае, што вельмі бы хацелася, каб яно прыйшло да нейкага, не ведаю, хоць нейкага там пазітыва. Вось, таму я не буду нікога адмяняць. Сапраўды, я вельмі паважаю людзей, якія там перажывалі ўсю гэтую беларушчыну і акумулявалі яе, і ў тым ліку яны зрабілі так, што я ў 20-м годзе прыйшоўшы, ну, мне было што глядзець, мне было дзе глядзець, мне было што чытаць па-беларуску, мне было што глядзець па-беларуску, мне было з кім размаўляць па-беларуску. І гэта, безумоўна, заслуга людзей з папярэдніх пакаленняў. Гэта зразумела, але да пытання фармавання нацыі. А вось тут не ведаю, скажу табе шчыра. Ну, слухай, ну, я пра іншае. Ўсё ж такі, от глядзі, здавалася б, вот нашыя суседзі, як нацыі, ну, ужо 100% сфармаваліся, і ўсё, тут спытайся у любога там літоўца, паляка, украінца, он скажа, на тебе паглядае такімі пытаннямі, конечно, нацыя, а беларусы ўсё разважаюць, а можа быць гэта, а можа быць то, а можа з такога года, а вот там можа тыя перашкаджалі, а можа нам і не трэба вот гэта фармаванне ў нейкую нацыю, можа быць мы вот такія, ведаеш, нейкія тутэйшыя, без вот всего, ці можа наша нацыя у нас такая тутэйшая? Я не ведаю, мне бы вельмі хацелася, каб мы, ну, слухай, ну гэта ж не рудыменты фарміравання нацыі, гэта ж да чагосьці прывяло, ну да, окей, там я весь час прывожу гэты прыклад наконт таго, што іспанцам і італьянцам ці іспанцам і партугальцам там не патрэбна мяжа, каб разумець розніцу паміж сабой, але да гэтага ж прывяло, вось гэта весна народов, яна прыйшла да гэтага, і мне бы хацелася, каб я ж кажу, што наша вялікая праблема гэта Расія, і не разумець гэтага, мне падаецца, што гэта вельмі рызыкоўна, як мінімум. І хаця бы для гэтага, для таго, каб паставіць гэтую мяжу, для таго, каб зразумець, што нас гэта арыентацыя на ўсход, яна нас просто натуральна забівае, хацелася, каб людзі пачалі задумвацца над сабой, ну, над сваёй нейкай там нацыі, і няхай гэта будзе нейкі там філасофскі працэс, лінгвістычны працэс, сацыяльны працэс, няхай гэта будзе хаць сродкам самаабароны. Ну, слухай, я тебе шчыра хочу сказать, что у меня не настолько добрая адукацыя для того, каб я разважаў наконт там пабудавалася нацыя, не пабудавалася. Да, безумоўна, яна ў працэсе. Ты разумееш, што у нас там 9 з чымсьці мільёнаў людзей, яны супер розныя. Так, умоўна кажучы, не ведаю, Лявон Артурович Вольскі, які ў 20-м годзе, я не памятаю, даваў інтэрв'ю Даждзю, і тут я чую яго па-руску, і у меня просто крыша ездит, да, і вось, ну, вот есть Лявон Артурович, які все робіць там по-беларуску, а у тебе ёсць, не ведаю, там, людзі, якія размаўляюць заўсёды па-руску, не ведаюць, там, як эту мастачку завуць, якая слово спампоўваць ёй не спадабалася. Жигемонт. Во, Жигемонт. Слово спампоўваць ёй не спадабалася. А есть вось такія вось дурачкі. Ну, как бы, ну, зразумела, што гэта не азначае, што нацыя, гэта все прыблізна там пра адно. Але, ну, палярызацыя, мне падаецца, ну, просто радыкальная, на дадзены момант існуе. Ну да, ну, ведаеш, можна не только Лявона Артуровича прыгадаць, пачуць і здзівіцца на рускай мове. Я вот днямі Рыгора Астапені по-руску пачуў. Ну, это была частка процесса в... Русификации. Не русификации, это все-таки был такой...
гейміфікацыя працэса в часікі цікаюць. Пры гэтым трэба значыць, што двое яго суплеменнікаў размаўлялі па-беларуску. І Женя Сугак і Артём Шрайбман. І вельмі добра ўсё атрымлівалася. Ну гэта натуральны працэс. Шрайбман даказаў, і Сугак таксама са мной размаўляла, калі я да яе на эфір прыходзіў. Так, мы спозненая нацыя, цытую я Мелказёрова. Але спозненая не таму, што мы такія доўбікі, такія вось неталенавітыя, а таму, што былі вельмі важныя гістарычныя перадумовы для гэтага. Камусьці мы не падабаліся, і наша тэрыторыя ўсім была патрэбная. Такая вось гісторыя. Слухай, каб з гэтай гісторыі нейкім чынам выкараскацца, можа быць, выбачай за это параўнанне, але і на фоне таго, што ты бачыў ва ўкраіне, можа без вайны, без крыві ніяк не абысціся, можа гэта плата за разуменне. Слухай, менш за ўсё хацелася б, канешне, але вось у нас там кажуць, над Гомельскай вобласцю пачалі дроны летаць. І как бы я падтрымліваю ідэю Артёма Шрайбмана, што ён кажа, што я жадаю, зноў ж такі ў тым эфіры, які ты толькі што узгадаў, што я падтрымліваю поспех Украіны, але без нейкага урону, які будзе нанесены там Беларусі. Але тэхнічна, разважаю выключна тэхнічна. У пэўны момант украінцы могуць вырашыць, што калі гэтыя дроны ляцяць на Львоў праз Гомельскую вобласць, то можа лепей над Гомельскай вобласцю іх збіваць. Ці агулам там нейкія дроны не ведаю у якасці адказы нейкія пасылаць. Я в Украіне вельмі шмат чуў гэтай фразы. Я разумею, што глобальна гэтага там не хочацца. Маральна мы не гатовы. Але што фраза гучала так, што калі Беларусь хоча незалежнасці, прыйдзецца ваяваць з Расіяй. Я думаю, што тэарэтычна, вельмі тэарэтычна, гэта можа быць дапушчальны момант. Але да гэтага яшчэ будзе неабходна зрабіць вельмі шмат працы. Таму што ў дадзены момант, якая вайна з Расіяй? Люди, это як Зенон Станиславович, я зараз скажу, что давайте воевать с Россией. Это як Зенон Станиславович про Джахара Дудаева в 96-м ці 5-м. Не своечасова. Да. Настаў час паглядзець на сябе. Мы рухаемся да сябе, мы рухаемся дамоў і да любові да саміх сябе. Гэта вельмі, мне падаецца, важна, гэта вельмі агульна, але мы пачалі займацца сабой, і гэта вялікі поспех 20-го года. Мы пачалі сабой цікавіцца. Да чаго мы прыйдзем, я не ведаю, але ў гэтым працэсе вельмі важна знайсці сябе, мне падаецца. А не падаецца, што як там знайшлі, не знайшлі, падалося, што знайшлі, так і згубілі. Слухай, тады трэба вярнуцца і пашукаць яшчэ, то бок тут же все залежыць ад матывацыі. Я ж кажу, што самая цікавая гісторыя у працэсе, для мяне, напрыклад, гэта знаходзіць матывацыю працягваць быць беларусам. Зноў ж такі, за чалавекам, якога я прыгадываў, які з'ездзіў, паглядзеў на сучасную Беларусь, мы абмяркоўвалі, што так ёсць, што кожны чалавек вымушаны самастойна шукаць матывацыю для сябе працягваць быць беларусам і цікавіцца гэтым. Усе расклады, якія у нас зараз ёсць, яны кажуць пра тое, што значна прасцей стаць новым палякам. Здорава ж, да? Пашпарт вельмі моцны, да? 6-й, калі не памыляюся, ў гэтым свеце. Амерыка без візы, Англія без візы. Все здорава. Дзяржава нейкая, прававая, больш-менш. Таму, безумоўна, я з вялікім рэспектам стаўся да людзей, якія гэта працягваюць, больш за тое, якія людзі, якія працягваюць гэта на вялікім тэрміне дзеяння. Я не магу адказваць там за людзей, якія паспрабавалі і, умоўна кажучы, з гэтага сашліся. У мяне ёсць адзін знаёмец, я узгадываю яго ў папярэднім нашым эфіры Ідэя X, які меня там вазіў па Беларусі, які зрабіў нейкі, я не ведаю, як это назваць, камін-аут і адмовіўся ад беларушчыны. Я не ведаю чаму. То бок, магчыма, гэта нейкая там таксічнасць асяроддзя, неабходнасць там адпавядаць, магчыма, гэта нейкія свае ўнутраныя працэсы. Але я разумею людзей, якія выпіліваюцца. Гэта нічога табе бенефітаў не дае. Ты гэтую матывацыю ствараеш унутры сябе. То бок такое, каб у тебя была, зноў ж такі, каб твоя псіхіка знаходзіла нейкі адказ у іншай псіхікі, такое сустракаецца вельмі нечаста. Таму, такой працэс, ты маеш рацыю цалкам. Людзі шукалі, падумалі, што яны нешта намацалі, а потом гэта просто сышло з рук, ці па гэтым рукам нехта ударыў вельмі моцна, да? Ці прыйшлося там адсядзець, ці прыйшлося біжаць. Я не магу абвінаваць гэтых людзей, да? Час ад часу у меня бывае такая сітуацыя, што вы все прасралі, да? Але я пры гэтым разумею, што ведаеш, кажуць, што все, што адбываецца ў Беларусі за апошнія 4 гады, это працэс, который можна назваць словом беда, словом горя, умоўна кажучы. Але спецыфіка арганізма чалавечага, яна такая, што весь час
якім бы ты эмпатычным не быў, перажываць боль і перажываць гэтыя горы і гэтую бяду немагчыма. Ну, таму как бы людзі займаюцца, ведаеш, па Франклу жывуць, да, што трэба не ведаць, сёння пасадзіць кветкі і спадзявацца, што праз некалькі месяцаў там яны вырастуць. Вось і все. А ты, хто захоўваюць гэту хто мае магчымасць, я вельмі рад за людзей, які развіваць яшчэ неяк беларушчыну гэтую. І больш за тое, хто яшчэ можа матываваць іншых гэта рабіць, ну это просто супер насамрэч. І калі у вас яна ёсць гэтая магчымасць, ну блин, давайте как-то ее рэалізоўваць і спрабаваць захаваць хаця бы. Таму што пра развіццё, пра супер нейкае развіццё, як у 20-м годзе пра такое квітненне, гаворкі тут і цяпер не вядзецца. А табе не падаецца, што вот чым далей вот пад ціскам гэта ўсяго там войны, рэпрэсій, цяжкасці, складанасцей, мы ўсё больш вот этих, я не ведаю, нейкіх псіхалагічных траўм, нейкіх зламанасцяў, мы ўсё больш і больш становімся, ну не знаю, можа быць неправільнае слово, хворымі людзьмі, але калі кажам про тое, што вот муры рухнуць і мы там кінемся новую Беларусь будаваць, можа нам спачатку як мінімум псіхатэрапеўту чым трэба? Ну, я хожу к псіхатэрапеўту. Само я такі нармалёвы, п'ю валер'янку, спортам займаюся, а ўсім гэтага жадаю. Я, ну, глобальна, ну, безумоўна, псіхатраўма вельмі вялікая нанесена усяму грамадству. Гэта 100%. Таму, как бы, ну, мне менш за ўсё хацелася пазіцыянаваць людзей, якія заняты ў беларускім варушняку, і тут маюцца і культурны, сацыяльныя працэсы на ўвазе. Менш хацелася бы за ўсё пазіцыянаваць гэта як нешта таксічнае. То бок, я ж кажу, што калі мы з гэтай вось таксічнасцю, калі мы з гэтай прэтэнзіяй прыходзім да рускамоўных ці да беларусаў, ці да беларусаў, якія думаюць, што ну там старонка ў іх там перагорнута ці нешта, хаця я вельмі не веру ў гэта, таму што ну людзей рэфлексуючых, людзей разумных, людзей, якія памятаюць, як забівалі пратэстоўцаў у 20-м годзе, іх даволі шмат. І такія рэчы вельмі цяжка забыць. Таму, безумоўна, как бы мы свой папярэдні эфір з тобой скончывалі тым, што рабі беларускае, как там было? Рабі сваё і будзе Беларусь. Ну, у мяне матывацыя, ну, менавіта такая. Как бы, безумоўна, я ў гэтым варушняку, у меня есть адказнасць перад аўдыторыяй, у меня есть адказнасць там перад камандай, і, ну, мне важна, каб гэта было цікава. Мне важна, каб яно было без нейкага енчання. Мне важна, каб яно заахвочвала да працягу гэтага прагляду. Мне важна, каб яно было якасна, мне важна, каб яно прэзентабельна выглядала. Вось і ўсё. Каб не было гэтай нудоты і блівоты, і, как ведаеш, ну, не можа быць гэта беларушчына вся в абрыганым пальце з большой саплёй на барадзе. Ну, не можа, разумееш? І гэтай эстэтыкі таксама аграгарадка, ну, таксама ее не патрэбна. Таму, как бы, ну, моя матывацыя просто працягваць. Ну, то бок, разумееш, мне моя жанчына калісьці сказала, бач, сіла тиктока, што яна праглядзела нейкі тикток, і яна кажа, чувак, ты разумееш, поспех у соседках даволі рандомны. То бок, безумоўна, ну, то бок, няма нейкага вось прапісанага этого шляха да поспеха. І чувак выказаў такую думку, што насамрэч магчымасць працягваць займацца вось гэтай дзейнасцю, ствараць контент, записываць свае інтэрв'ю, размаўляць вось як мы з табой, гэта ўжо ёсць часть поспеха. Тое, што ну, не забіта нагамі гэтая беларушчына, не забіта нагамі гэта беларуская мова, і яшчэ не все беларусы перабіты. Дзякуй Богу. Таму как бы вось я вяртаюся да гэтай філасофскай канцэпцыі, што я і маю магчымасць у 2024 годзе займацца беларускім контентам, і гэта свайго рода поспех. Безумоўна, хацелася бы брыльянтавых кнопак за беларускі контент, рэкламных контрактаў, каб, не ведаю, насупраць Дварца Рэспублікі мой билборд вісеў і прапанаваў нейкі, не ведаю, сок піць, але пакуль так. Бриллиантовую. Ты знаешь, тут вон у нас на ютубе Еврорадио сколько там, 132 тысячи уже подписчиков, больше за год сотку там перайшли, за 2, а кнопку так и не дали, зажали, бо мы там типа белорусские каналы и так далее, так что не ведаю, а табе-то хоть... Мне прислали, у меня она 10 на полиции лежит. Вот так.
Ну бач, ляжыць так не гэта важное. Але мы с тобой говорили таксама тут не знайшоў, но здаецца мы таксама с тобой абмяркоўвалі гэтую тэму мінулы раз про тое, что вот памятаеш, я казаў, Бахарэвіч мне некалі закінуў гэтую тэму, что самы галоўны падзел гэта на тых, хто з'ехаў і тых, хто застаўся. Не про гэта, а про тое, что ну вот ёсць магчымасць, нешта змянілася, мы можем вярнуцца, мы можем аб'яднацца, мы можем склеіць гэтыя наши две разрубленную напополам нацыю. Мы вяртаемся, а там кажуць, нам как-то вот то, что вы там говорили, то, что вы там писали, ваши программы, ваши ютубики, ваши закиды, что вы даете, ну как-то вот... Гэта ж наша праблема у выніку, как бы, ну, безумоўна, гучыць страшна, але, ну, калі ты выходишь у паблік, так ці інакш, калі что одна справа, калі ты просто ну как бы перастаў быць цікавым, так. Это одна справа, а другая справа говорит, а вон у нас Бузова, у нас там Варламов, а вы кто такие? Я упэўнены, что так ці інакш, ну у нас, я ж скажу, у нас есть беларускія тиктоки даволі маладых людзей, якім там по 18-20 гадоў. Ну, яны ж з'яўляюцца нейкім чынам. Ну, Бузова это толпа, это масса. Эта масса может также адрэагаваць, калі, я не ведаю, гурт ночы стане папулярным, умоўна кажучы, у Беларусі. Ну, абсолютно нармалёва. Все гэта рэальна, мне падаецца. Просто трэба паказаць прыклад. Для таго у любым грамадстве, любых соцсетках інфлюэнсеры і існуюць. Просто зараз за тое, што ты, ну, ось, калі ты хочаш быць такім інфлюэнсерам, табе у губазіку пераламаюць рэбры. Таму как бы ніхто і не рызыкуе. Все вельмі рацыянальна. Добра, тады пытанне, якое я звычайна задаю на пачатку праграмы, а табе задам у канцы з улікам таго, што пра што мы пагаварылі і твайго досведа. Так а трэба яна нам ўсё ж таки нацыянальная ідэя? Я лічу, што мы павінны быць флексібл, таму што вось у нас нацыянальная ідэя, яна можа мяняцца ў залежнасці ад сітуацыі. Мы з тобой папярэдні раз, калі я не памыляюся, размаўлялі да вайны. Да. Ну, зразумела, нацыянальна, ну, то бок, безумоўна, гэта вайна, якая нібыта там ва Ўкраіне, нібыта, якой мы там маем да яе дачынення, мы ўсё роўна павінны там захоўваць сябе. Але для нацыі, позняй нацыі, якая яшчэ не сфарміравалася да канца, ну, безумоўна, трэба працягваць ее нейкім чынам там намацваць. І таму я стаю на сваім, што самае актуальнае для Беларусі, што можа быць, гэта жыве Беларусь. Што яна павінна жыць у дадзены момант, калі ее спрабуюць знішчаць на нейкім культурным узроўні, і яна павінна далей працягваць жыць, але з улікам розных перыядаў хочацца дачакацца вельмі добрага перыяда, каб яна яшчэ і жыла добра гэтай Беларусь, разумееш? Ну, мне падаецца, гэта тое, чаго можна прагнуць. Ну, слухай, ну вось такое, как это свабода, равенство, братство. Ну, блин, пашчасціла чувакам, как бы ў той момант, калі сапраўды радыкальна іх былі перамены, вось яны гэта прыдумалі. У нас такіх пераваротаў пакуль што не было, і рэчаў, якія гучалі, ну, менавіта тады. Але я ж табе кажу, што, ну, жыве Беларусь, ну, што вам яшчэ трэба прыдумаць? Гэта ж самае крутое, што можа быць. Абсолютно, вельмі круто, насамрэч, мне вельмі падабаецца. Дарэчы, я вельмі сам люблю вот это свабода, роўнасць, братэрства, але потым пачытаў, оказывается, на вось такое канчатковае фармуляванне вось менавіта гэтай вось трохслоўнай тэзы французам спатрэбілася 100 гадоў. Ад першапачатковага нейкага варыянта да вот гэта, які мы зараз карыстаемся. Так што... Ну, бачу, і весь час это Францыя жыла, і нешта думала пра сябе, і думала менавіта пра сябе, і яна не была спецыялісткай, галоўнай спецыялісткай па суседняй Іспаніі, ці там Італіі, ці Нямецчыне. Што адбываецца ў нас? Мы ж вялікія спецыялісты па ўсім суседзям, акрамя сябе. Таму как-то, ну, полюбі сябе, вельмі бы хацелася звярнуцца з такім прызывам, заклікам да беларусаў, і беларусам самім сабе патрэбна стаць цікавымі. Дарэчы, вось у Дубаўца ў кнігі вельмі крута напісана, што праз савецкі перыяд, што беларусы пакутвалі ад таго, што можа нехта падумае на мяне, што я нейкі не такі, да, што вось гэта я, напрыклад, забраў нейкую там булку з цібру, да, у краме, ці яшчэ што-небудзь. Ці нехта падумае, што я са сваёй там, не ведаю, беларускай мовы нейкі нацыяналіст, і мяне там арыштуюць. І вось увесь час вот гэта мімікрія пад нешта, яна, мне падаецца, вельмі на нацыянальную там самасвядомасць там вельмі ўплывала. А тут хацелася б, каб людзі задумаліся, як ім быць беларусамі. Магчыма, у кожнага па-свойму, але ў выніку гэта падаб'ецца па штосьці такое вельмі годнае. Ну, вось годнасці сапраўды бы хацелася, таму што, ну,
ну не ведаю 100 тысяч на Бузовой, зноў ж таки хочется драмаквіністы заголовок сказать, что это приговор, что это прысуд, что гэта диагноз. Ну это з гэтым пациентам трэба працаваць так ці інакш. Новая Беларусь палітычны рэжым які зразумела что парламент, але для мяне тэхнічна гэта не вельмі там важна. Мне б вельмі хацелася, я не ведаю, займацца подкастам якім-небудзь, не ведаю, пра сабачку свайго разважаць там, да, разважаць пра падарожжа нейкія, разважаць, я не ведаю, пра кніжкі мною прачытаныя, так, і цікавіцца палітыкай там, не то, што там раз 4 гады не трэба, можа цікавіліся калісьці палітыкай раз там на 10 гадоў, але не быць настолькі інтэграваным у гэта. Вельмі бы хацелася. Зразумела, што парламент. Как бы прэзідэнт у нас уже, на жаль, адзін пабыў, вельмі не вельмі, таму парламент. Не змянілася бачанне, хаця мінулы раз сказаў, што вельмі хацелася пры анархіі паспрабаваць. Было б цікава вельмі, да. Вся краіна в анархіі і в полымя. Цікава было. Дзяржаўная мова. Слухай, я б хацеў, папярэдні раз мы разганялі гэтую карцінку наконт 4 моваў. Да, наконт 4 моваў. Трэба ведаць мовы. Трэба ведаць мовы. Нават ведаеш у тым, што ты ведаеш рускую мову, няма нічога кепскага. Колькі ты разоў ведаеш мову, столькі ты разоў чалавекам, я прашу прабачэння за эту банальнасць, але я на рускай мове і я на беларускай мове гэта розныя людзі. У меня бывае, што я звычайна размаўляю па-беларуску, а з рускамоўнымі спікерамі па-руску. І калі я пачынаю, то бок мы там да кадра размаўляем па-беларуску, бам-бам-бам-бам-бам, пасля я переключаю гэтую клавіатуру, і мне кажа, ой, іншы чалавек. Спакойна, зразумела, што асноўная мова беларуская. Ад рускай мовы мы вельмі доўга яшчэ не сыдзем. Было бы неблага вучыць польскую мову, таму што палякі гэта вельмі добры прыклад таго, як трэба развівацца. Людзі в 89 годзе разабраліся з камунізмам, у нашых сэрцах, на жаль, ён яшчэ працягвае жыць. І безумоўна трэба ведаць ангельскую мову, і у нас, мне падаецца, што даволі можа быць з гэтым неблага, таму што прынамсі, калі я вучыўся в універсітэце, агульны ўзровень быў не самы кепскі, назовем гэта так. Таму вось асноўна 4 мовы. Там, я разумею, Кітай развіваецца, это уже такая нейкая далёкая перспектыва, але для агульнага поспеха, для камунікацыі з суседзямі, тым больш, што не ведаю, калі там ты ці я сустрэнемся са сваімі, у тебе ёсць літоўскія сябры нейкія ці калегі, Камунтавічус, если не ошибаюсь, был у вас в эфире, да, ці не, Русціс не был, он был на радио Свободе, але я тебе вельмі раю. І он таксама быў у нас гады 2 таму. Да, вельмі крутой чувак, дарэчы, вельмі мне спадабалася, я заехал да яго ў Ковна, мы так нарагаталіся. То бок мы, людзі нашага ўзросту, там мне 36, мы яшчэ можам па-руску паразумецца, але людзі, якім менш, там уже все ангельская мова, таму безумоўна трэба вучыць ангельскую мову, я думаю, што і ты ж латышы, хаця ангельская мова гэта вельмі патрэбна. І у роўна беларуска-расійскай мяжы кракадзілаў запускаем ці ваўкалакаў. Мне бы вельмі хацелася, каб нас пасадзілі на нейкі, што был бы какой-то мараторий на Россию, на, не ведаю, каб гэта назваць какой-то карантин у дачыненні да России. Но мне бы хацелася, гадоў 50 этот ров праіснаваў з кракадзіламі. І людзі зразумелі, што никакие там не браты нам, і агулам мы праблем яны нам зладзілі да халерышча. Занадта шмат для того, каб крыўдзіцца, конечно, кепска кажуць, але мне бы хацелася, каб гэта былі нармалёвыя партнёрскія ўзаемаадносіны. Мы бярэм ад вас тое, што нам карысна, вы бярэце ад нас тое, што нам. Мы паважаем адзін аднаго і рэалізоўваем гэта ўсё. Таму я не ведаю, наколькі гэта рэальна зрабіць, все гэтыя сувязі, всё это не ведаю, все эти рускія мовы на раней, не ведаю, дэзодаранце фа, дзе раней лацінкай было написано, цяпер фа там написано па-руску. Хацелася б вельмі слупочки як мінімум паставіць, таму што вельмі небяспечны сосед, і мне падаецца, што ўсё пры нашым жыцці не зменіцца. Але для мяне зноў ж таки я менш за ўсё спрабую пры ўсёй павазе да людзей, які сапраўды шмат чаго якасна робяць, які з Расіі самі. Мне б вельмі хацелася думаць пра сваю краіну, і мне вельмі бы хацелася падумаць, пабачыць шчаслівую Беларусь пры сваім жыцці. Так, чытаць цытату, як Мікіта Мелказёраў фармуляваў нацыянальную ідэю, я не буду. Не чытай. Таму спытаю коротка. На сёння, як гучыць тэзісна твоя нацыянальная ідэя? Жыве Беларусь, хацелася, каб жыла добра. Жыве Беларусь і жыве добра.
Ну что ж, в принципе, выдатная нацыянальная ідэя. Нічым не горшая за папярэднюю. Папярэдняя была про... Зараз я зачитаю, ўсё ж таки у загалоўку яна ёсць. Павага, адданасць, любоў. Толькі так і пабудуем Беларусь. Вось такая нацыянальная ідэя была тады. І, слухай, вось такая ёсць у мяне цішотачка для цябе. О, кайфы, кайфы. Падабаецца. Кубачкам карыстаюся, дарэчы. Ну, дзякуй, таму што кубачкі закончыліся. Таму зараз... Я до гэтага часу не разумею, чаму вы не пусцілі гэта ў шырокую нейкую мерчу, потому что выглядае вельмі здорава. І буслы гэтыя вось яны на чым? На месяцы, да? Да. Ну, клас. Ну, таму што пер Беларусь ад Астра, праз Беларусь да зорак. Ну, я прашу прабачэння, што я кожны раз, калі бачу бусла, кажу, што бусел секс-сімвал Беларусі, но гэта сапраўды вельмі здорава. Ну, гэта сапраўды так. Так што за выдатную ідэю табе нашу выдатную цішотачку. Мікіта Мелказёраў, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, жыве Беларусь. Жыве вечна.